Вітаю, шановне господарство! Гэта Яна Хмічева. Сёння раскажу вам усю крутую праўду паводле навукі пра вараныя яйкі. Упс! Хто быў уважлівы, зразумее, што гэта ніяк не можа быць вараным яйкам, таму што варанае яйка так не круціцца. І мы пачынаем наш першы лайфхак. Як праверыць, варанае яйка або не. Калі яйка варанае, яго змест шчыльны і аднародны па шчыльнасці. І таму круціцца ён будзе вельмі хутка. Вось так. Калі яйка не варанае, круціцца яно будзе не вельмі хутка, бо весь яго змест будзе пераварачвацца з боку ў бок. Жаўток перамешваецца з бялком. Вам трэба яйка, рондаль, трохі вады. Ну што тут можа быць складанага? Але калі спытаць кожнага з вас, як зварыць яйка, упэўнена, атрымаем неверагодную колькасць адказаў. Разбярем некаторыя з іх і паглядзім, што кажа навука пра кожны з іх. Пасаліць ваду ці не саліць? Яечны бялок застывае хутчэй у гарачай салёнай вадзе, чым у прэснай. Такім чынам, трохі солі ў вадзе можа звесці да мінімуму вэрхал, калі выпадкова ваша яйка выцячэ падчас гатавання. Чаму так? Падчас варання яйка ў гарачай вадзе адбываецца так званая дэнатурацыя пратэінаў. Менавіта пратэіны прымушаюць яечны бялок застываць пры варэнні. Пратэіны яечнага бялку – гэта доўгія ланцужкі амінакіслот. У сырым яйку слабыя сувязі паміж амінакіслотамі падтрымліваюць форму пратэінаў кампактнымі шарамі. У такой форме яны знаходзяцца, пакуль не павялічыць вы агонь. Пры награванні слабыя сувязі паміж амінакіслотамі пратэінаў разрываюцца, і пратэінавыя ланцужкі разгортваюцца. Потым, па меры далейшага награвання, амінакіслоты пратэінаў утвараюць слабыя сувязі ўжо з амінакіслотамі суседніх пратэінавых ланцужкоў. Атрымліваецца сетка пратэінаў, якая захоплівае ваду і ўтварае мяккі гель. Далей, калі занадта доўга будзеце варыць яйка, пратэіны ў яечным бялку будуць утвараць усё больш і больш сувязяў паміж амінакіслотамі суседніх разгорнутых пратэінаў і выціскаючы частку вады з бялковай сеткі. І такім чынам яечны бялок будзе рабіцца ўсё больш жорсткім і як бы гумовым нават. Соль і кіслоты, напрыклад, воцат, могуць дэнатураваць бялкі гэтак жа, як і цяпло. То бок, даданне гэтых рэчываў у гарачую ваду паскарае працэс зацвярдзення яечных бялкоў у параўнанні з простай гарачай вадой. І такім чынам спыняецца прасочванне бялка праз разбітую шкарлупіну. Калоць ці не калоць шкарлупіну шаршаткай. Некаторыя людзі выкарыстоўваюць шаршатку, каб зрабіць невялічкую дзірачку ў шкарлупіне на тупым канцы яйка, перш чым пакласці яго ў ваду. На вялікім канцы яйка ёсць невялічкая паветраная прастора. Таму там і робяць некаторую дзірачку. Гэта паветра нагрываецца, і як любы газ пры нагрыванні, ён пашыраецца. Павышаецца яго аб'ём і аб'ём той прасторы паветранай. Гэта адбываецца да таго, як бялок зацвярдзевае. Таму яйка пакідаецца з плоскім дном. Не кідайце такое яйка ў кіпень. Пачынайце з вады пакаёвай тэмпературы. Гарачая вада ці халодная. Некаторыя людзі кладуць яйкі ў халодную ваду, іншыя нагрываюць ваду да кіпення, а потым адпускаюць яе ў яйкі. Абодва метада маюць перавагі і недахопы. Пачынаючы з халоднай вады, яйка будзе нагрывацца павольней, што не дасць бялку стаць гумавым. Але гэты спосаб займае нашмат больш часу і дазваляе менш кантраляваць час агульнага гатавання яйка. Бо колькі часу спатрэбіцца вадзе, каб закіпець, залежыць сярод іншага і ад памеру яйка, ад формы рондалі і шмат іншых фактараў. Пачатак гатавання ў кіпячонай вадзе і мае яшчэ адзін недахоп. Хутчэй за ўсё яйка трэсне, таму што паветра ўнутры яйка мае менш часу адрэгуляваць сваю тэмпературу і можа пашырыцца занадта рэзка, выклікаючы шкарлупіннае расклінванне. Ідэальна варыць яйка, пачынаючы з пакаёвай тэмпературы вады, пакаёвай тэмпературы яйка і варыць яго у вадзе, якая не кіпіць, але вось-вось пачне закіпаць. Новае яйка ці старое. Вельмі свежыя яйкі, як правіла, складаней ачысціць ад шкарлупіны. Чым больш кіслае змесціва яйка, тым цяжэй яйка ачысціць. А гэта рыхтык тое, што адбываецца, калі яйка старыя. Бо вуглякіслы газ, які з'яўляецца слабай кіслатой, выцякае праз поры ў яечнай шкарлупіне, робячы яечны бялок менш кіслым.
Печ може вирости унутры яйка. Хочете яйка, якое чиститься легко? Або берите старое яйка, або хотя б пакіньте свежее яйка поляжать на ночь, без холодильника. До речі, каб проверить, ці не перастарили ви свое яйка і ці не сапсавалася яно, дастаткова пакласці яго ў шклянку з вадой. Несвежее яйка будзе плавать на паверхні, а свежее будзе ляжаць на дне. Класьте яйка ў холодную воду пасля варэння ці не. Калі вы не пусціце яйка ў холодную воду пасля сканчэння варэння, яно працягне варыцца ўнутры. Без тэмпературы ўнутры будзе ўсё роўна тэмпература вышэй 60 градусаў. Гэта тэмпература, пры якой адбываецца коагуляцыя бялкоў і іх дэнатурацыя. Чым даўжэй вы варыце яйка, тым больш верагоднасць таго, што ў выніку вы атрымаеце гумавы бялок, а таксама зеленаваты жаўток. Чаму жаўток зелянее? Зелёна-шэры колер, а таксама пах, такі спецыфічны для яйка. Ён адбываецца ад рэакцыі жалеза ў яечным жаўтку і серы ў яечным бялку. Сера вызваляецца з пратэінавых доўгіх малекул па меры награвання бялка. Пры награванні жалеза і сера могуць аб'ядноўвацца, каб даць вам зелёна-шэры колер, дзякуючы ўтварэнню сульфіда жалеза і газа серавадарода. Гэта, канешне, непрыемна, але не страшна. Небяспекі ніякай у гэтым рэчыве няма. Калі вы ўсё ж такі хочаце пазбегнуць гэтага характэрнага яйкавага паху, а таксама колеру непрыемнага, не пераварвайце яйка, а таксама хутка акунайце прыгатаваныя яйкі ў халодную ваду, каб уніць працэс варэння і звесці да мінімуму рэакцыю жалеза і серы. Дадамо харчовую соду. Прыкладна 1 лыжку. Правядзем эксперымент. Мы параўнаем, як будзе чысціцца і выглядаць свежае яйка без дзіркі з дзіркай, якое будзе ахалоджвацца ільдом, і пачынацца варэнне будзе ў пакаёвай тэмпературы. То бок, дзякуючы гэтым 2 яйкам мы параўнуем яйка з дзіркай і яйка без дзіркі. Потым мы параўнуем старое і свежае яйка. Абодва яны без дзіркі будуць ахалоджаны ільдом і пачынаюць варэнне будуць у пакаёвай тэмпературы. І 4-е яйка будзе свежае, без дзіркі, ахалоджанае ільдом, але апушаныя ў кіпень. То бок, вось гэтыя 2 яйкі мы параўнуем і паглядзім, як яны будуць адрознівацца ў залежнасці ад таго, у халодную або пакаёвую тэмпературу мы кладзем яйка, або ў кіпень. Яйкі мы варым прынцыпова не ў кіпні, а ў вадзе, якая вось-вось пачне кіпець. Варым 5 хвілінаў пасля пачатку гэтага вось-вось кіпення. Апускаем апошняе яйка ў ваду амаль кіпень. Нагадваю, нам не трэба, каб у нас быў кіпень, то бок вада была каля 100 градусаў. Дастаткова, каб яна была больш за 65. Тады белкі, пратэіны ў яйкі зацвярдзеюць. Итак, момент X. Праверым, чым адрозніваецца яйка без дзіркі і яйка з дзіркай. Вось гэта і вось гэта. Пам-пам-пам-пам. Спачатку будзем біць тупым канцом. Так. Глядзіце, тут нічога няма. Даволі лёгка аддзяліць гэту мембрану, таму што тут была дзірка і туды набралося вады. Натуральна. Ну, не вельмі яго і лёгка чысціць. Ну, такое сабе чысціць гэта яйка. Адным словам, кепска. Хаця, о май гад, усё кепска. І гэта дзірачка не дапамагла пачысціць нам яйка. Ой-ой-ой-ой-ой. Я нават не хачу гэта працягваць. Параўнаем з яйкам без дзіркі. Значна лепей чысціцца гэтая яйка. Гэта не можа не цешыць. Не, ну выдатна. Атрымліваецца, што яйка без дзіркі чысціцца нашмат лепей. Паглядзіце. Значыць, вывод, што яйка без дзіркі у некаторых выпадках чысціцца лепей. Непрыемна яго сканчаць чысціць. Зараз параўноўваем свежае яйка без дзіркі, ахалоджанае, апушанае ў кіпень. То бок, вось гэта і вось гэта яечка. О, выдатна чысціцца. Нават лепей, чым тое, якое было кінутае ў пакаёвую тэмпературу.
прыгажунчык. І гэта яечка, якое было старое і без дзіркі. То бок зноў параўноўваем гэта яйка з вось гэтым. Чысціцца выдатна. То бок па метаду чысткі у нас прайграў толькі гэты. А зараз праверым, наколькі у нас пазелянеў жаўток. Выдатненькі, прыгоженькі, жоўтенькі. Гэта яйка, якое свежае, пакаёвай тэмпературы пачынала варку. Таксама жоўтенькае, прыгожае, нічым. О, а тут у нас яйка ў смятку. Гэта яйка, якое было кінута на 5 хвілінаў у кіпень. Гэта яйка, якое пачынала варыцца ў пакаёвай тэмпературы і варылася пасля кіпення 5 хвілінаў. А гэта яйка, якое старое, гэта яйка, якое свежае. То бок паміж свежым і старым яйкам амаль няма розніцы з пункту гледжання зелені, а відавочна розніца паміж пакаёвай тэмпературай і тэмпературай амаль кіпячай для пачатку варэння. Все ж таки розніца ёсць. Просто дзякуючы таму, што варылася яно даўжэй. Гэта яйка таксама жоўтенькае. Гэта нармальна, таму што зелень атрымліваецца тады, калі мы яйка пераварваем, або калі мы не кладзем яго ў халоджаную ваду. Гэта ўсё мы зрабілі. Пасля ўсіх эксперыментаў з варанымі яйкамі на нашай кухні сёння мы зразумелі, што вельмі цяжка зварыць яйка, каб яно было далікатнае і каб атрымаць максімальную асалоду ад яго. Таму напрыканцы мы вырашылі зварыць яйка-пашот. Першая і самая важная частка прыгатавання яйка-пашот. Трэба аддзяліць у яйка вадкую частку бялка ад пругкай часткі бялка. Для гэтага нам спатрэбіцца лыжка з дзіркамі, міса, яйка. Па меры таго, як яйка старэе, больш бялка будзе ў вадкай фазе, чым у такой шчыльнай. І гэта значыць, што есці будзе меней чаго. Таму бярыце для яйка-пашот даволі свежае. Варыцца яно будзе всяго 3 хвілінкі. Гэтага дастаткова, каб пазбавіцца ад сальманэлы і каб яйка зацвярдзела звонку, але не ўнутры. Дзякуй за прагляд. Не забывайце падпісацца, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Цісніце падабайку і пішыце ў каментары, якім чынам вы варыце свае яйкі. Да пабачэння!